Падкасты Радыё Свабода. Падарожжа ў БНР з Сергеем Шупам. Вітаю ўсіх падарожнікаў у часе. Гартаем далей старонкі гісторыі беларускай нацыянальнай рэвалюцыі. Аўтары першай устаўной граматы абвясцілі сябе тымчасовай народнай уладай у Беларусі. А ў другой грамаце 9 сакавіка Беларусь была абвешчаная народнай рэспублікай. Там былі выкладзеныя асновы дзяржаўнага ладу, дэклараваныя правы і свабоды. Абвяшчалася свабода слова і сумлення, нацыянальна-персанальная аўтаномія ўсіх народаў Беларусі, роўнае права ўсіх моваў тых народаў. Права прыватнай уласнасці на зямлю касавалася, зямля перадавалася без выкупу тым, хто на ёй працуе. Без права ўласнасці тут трошкі незразумела. Пра дачыненне з Расіяй, у склад якой Беларусь яшчэ дэ юрэ ўваходзіла, як і ў першай грамаце, у другой не было ні слова. Ну, яно і ясна. Што там увогуле ў той Расіі робіцца і колькі яна яшчэ будзе існаваць, на гэты момант было невядома. Давайте пачытаем, пра што канкрэтна пісалася ў другой устаўной грамаце. Устаўная грамата да народаў Беларусі. У часе сусветнай вайны, што бурыць адны моцныя дзяржавы і аслабаняе другія, абудзілася Беларусь да дзяржаўнага жыцця. Пасля 3,5 вякоў і няволі ізноў на ўвесь свет кажа беларускі народ аб тым, што ён жыве і будзе жыць. Вялікі народны збор, усебеларускі з'езд 5-17 снежня 1917 року, дбаючы аб долі Беларусі, зацвердзіў на яе землях рэспубліканскі лад. Выпаўняючы волю з'езду і баронячы дзяржаўныя правы народу, спаўняючы камітэт рады з'езду, гэтак пастанаўляе аб дзяржаўным устрою Беларусі і аб правах і вольнасцях яе грамадзян і народаў. Першае. Беларусь у рубяжах рассялення і лічбеннай перавагі беларускага народу абвяшчаецца народнай рэспублікай. Другое. Асноўныя законы Беларускай народнай рэспублікі зацвердзіць устаноўчы Сойм Беларусі, скліканы на асновах агульнага, роўнага, простага, патаемнага і прапарцыянальнага выбарчага права, незважаючы на пол, народнасць і рэлігію. Трэцяе. Да часу, пакуль збярэцца устаноўчы Сойм Беларусі, заканадаўчая ўлада ў Беларускай народнай рэспубліцы належыць радзе ўсебеларускага з'езду, дапоўненай прадстаўнікамі нацыянальных меншасцяў Беларусі. Чацвёртае. Спаўняючая і адміністратыўная ўлада ў Беларускай народнай рэспубліцы належыць Народнаму сакратарыяту Беларусі, які назначаецца радаю з'езду і перад ёю трымае адвет. Пятае. У рубяжах Беларускай народнай рэспублікі абвяшчаецца вольнасць слова, друку, сходаў, забастовак, хаўрусаў, безумоўная вольнасць сумлення, незачэпнасць асобы і памяшкання. Шостае. У рубяжах Беларускай народнай рэспублікі усе народы маюць права на нацыянальна-персанальную аўтаномію. Абвяшчаецца роўнае права ўсіх моваў народаў Беларусі. Сёмае. У рубяжах Беларускай народнай рэспублікі права прыватнай уласнасці на зямлю касуецца. Зямля перадаецца без выкупу тым, хто самі на ёй працуюць. Лясы, азёры і нутро зямлі абвяшчаюцца уласнасцю Беларускай народнай рэспублікі. Восьмае. У рубяжах Беларускай народнай рэспублікі устанаўляецца найбольшы 8-гадзінны рабочы дзень. Абвяшчаючы ўсе гэтыя правы і вольнасці грамадзян і народаў Беларускай народнай рэспублікі, мы, спаўняючы камітэт рады з'езду, абавязуемся пільнаваць законнага парадку жыцця ў рэспубліцы, сцерагчы інтарэсаў усіх грамадзян і народаў рэспублікі і захоўваць правы і вольнасці працоўнага люду. А таксама даложым усіх сілаў, каб склікаць у найбліжэйшым часе устаноўчы Сойм Беларусі. Усіх верных сыноў беларускай зямлі клічам памагчы нам у цяжкой і адветнай нашай працы. Спаўняючы камітэт рады першага ўсебеларускага з'езду, выдана ў Менску беларускім 9 сакавіка 1918 року.
Падкасты Радыё Свабода. Падарожжа ў БНР з Сергеем Шупам. З другой устаўной граматай беларуская ўлада зноў ідзе ў Менскую гарадскую думу. Адзіную ацалелую установу прадстаўнічай улады цяпер ужо былой дэмакратычнай Расіі, якая здолела перацярпець некалькі месяцаў бальшавіцкага тэрору. Народны сакратар Цвікевіч, так ён названы ў думскім пратаколе, хоць у спісах народных сакратароў яго не было, зрабіў драматычны даклад пра міжнародную сітуацыю ў цяперашні грозны момент. На землі Беларусі, паводле яго, квапяцца іншыя народы. Ён пералічвае Літву, Украіну і Польшчу. Таму важна, каб Беларусь вызначыла сябе як дзяржаўны арганізм і абараніла сваю тэрыторыю і ўласнасць. Тымчасовая ўлада, выканкам рады ўсебеларускага з'езду, звяртаецца да Менскай гарадской думы з прапановай дэлегаваць сваіх прадстаўнікоў у раду з'езду і дапамагчы матэрыяльна. Другая устаўная грамата, як і першая, дэпутатам думы спадабалася. Яны дэлегавалі ў раду 10 прадстаўнікоў і выдзелілі беларускай уладзе 10 000 рублёў. Аднак у пастанове зноў нагадалі пра непарыўную сувязь з усімі народамі Расійскай Федэрацыйнай Дэмакратычнай Рэспублікі. Яны яшчэ верылі ў яе існаванне. Што ва ўяўленні народнага сакратарыяту БНР уваходзіла ў спіс жыццёва важных аб'ектаў. 21 сакавіка 1918 народны сакратарыят разаслаў установам ліст з паведамленнем, што яны ужо ад 9 сакавіка задняй датай лічацца дзяржаўнымі установамі БНР і ажыццяўляюць свае функцыі ад яе імя. Спіс адрасатаў быў такі: Менскі акруговы суд, Менская губернская камора, прысутствие, орган кантролю за мясцовым самакіраваннем, Менскае аддзяленне дзяржаўнага банку, Менская губернская акцызная ўправа, Менская скарбовая палата, Управа дзяржаўнай маёмасці Менскай губерні, Менская паштова-тэлеграфная акруга, Управа лібава-роменскай чыгункі, Дырэкцыя народных вучэльняў Менскай губерні і пракурор Менскага акруговага суду. Падкасты Радыё Свабода. Падарожжа ў БНР з Сергеем Шупам. Памяшканне ў губернатарскім доме 25 лютага акупацыйнай улады забралі сабе, і беларуская ўлада мусіла шукаць сабе новы дом. Разам з бальшавікамі з Менску паўцякалі ўсе арганізацыі і установы расійскай улады, вызваліўшы розныя рэпрэзентацыйныя прасторы. Народнаму сакратарыяту спадабалася заля і прылеглыя да яе 2 пакоі, якія да ўцёкаў займаў гэтак званы стройзап, будаўніча-тэхнічны аддзел заходняга фронту, у доме на вуліцы Захараўскай, 43. Цяпер гэты дом лічыцца па вуліцы Валадарскага, 9. Памяшканні былі вольныя, але народны сакратарыят самаўпраўствам займацца не стаў і з просьбай саступіць яму згаданыя памяшканні звярнуўся 20 сакавіка да Менскай гарадской управы. Гарадская управа пайшла насустрач, і праз 4 дні заля былога стройзапу адыграла надзвычайную ролю ў найноўшай беларускай гісторыі. Вы слухали падкаст Радыё Свабода. Наступны выпуск праз тыдзень. Усе падкасты Свабоды ў інтэрнэце на адрасе свабода.орг. Штодня, у любы час, у любым месцы, калі зручна вам. Свабода.орг. Ваша свабода.